Сёння ў Гомелі ўшаноўвалі пераможцаў і прызёраў юнацкага чэмпіянату свету па пажарна-выратавальным спорце. Спаборніцтвы праходзілі ў Балгарыі. У саставе беларускай каманды на сусветны форум адправіліся трое гамяльчан. Усе вярнуліся з узнагародамі і новымі рэкордамі. Падчас урачыстай цырымоніі віншаванні прымалі не толькі спартсмены. Падзякі таксама атрымалі бацькі, трэнеры і настаўнікі юнакоў. На чэмпіянаце свету па пажарна-выратавальным спорце выяўляюць мацнейшых у чатырох дысцыплінах: пад'ём па штурмавой лесвіцы, пераадоленне 100-метровай паласы з перашкодамі, эстафета і баявое разгортванне. На рахунку спартсменаў з Гомеля 4 ўзнагароды ў асабістых спаборніцтвах. Максім Шывілі ўстанавіў новы сусветны рэкорд на 100-метроўцы з перашкодамі і выйграў золата. У гэтай жа дысцыпліне Анастасія Демідовіч з рэкордам Беларусі фінішавала другой. Срэбра на 100-метроўцы таксама ў гамельчанкі Паліны Кушнярэнка. Здабыла спартсменка ўзнагароду і ў яшчэ адным відзе праграмы. Мой вид – это подъем по штурмовой лестнице. Я установила новый рекорд Республики Беларусь і заняла 3 месца ў фінале. Падымаліся гамельчане на п'едэстал і ў камандных дысцыплінах, эстафеце і баявым разгортванні. Дарэчы, менавіта апошні від стаў вырашальным у вызначэнні пераможцаў чэмпіянату свету ў агульным заліку. Дзяўчаты фінішавалі ў баявым разгортванні на першым месцы, у юнакоў – бронза. Все решилось в последний день. Это в командном виде в боевом развертке. Он все решил. У нас сборная Беларуси и сборная России, что по девочкам, что по мальчикам, набрали по итогам одинаковое количество баллов. И решала все вот эта коллективная борьба в боевом развертывании. И преимущество дается ему. И вот наши, благодаря этому, ребята занялі першыя месцы. Упершыню на чэмпіянатах свету беларускай камандзе ўдалося зрабіць залаты дубль. Юнакі і дзяўчаты сталі пераможцамі ў агульнакамандным заліку. Максім Савін, Алеся Рудзянкова, Ігар Марышчынка, тэлерадыёкампанія «Гомель».